легенда пра паходжанне назвы вёскі Ходцы. Раней на месцы вёскі Ходцы быў маёнтак пана Рэнцеля. Сярдзіты быў памешчык. Надта не любіў, калі нехта супраць яго слова казаў. Гаварылі, што ён і са сваімі сябрукамі таксама сябе паводзіў. Як размаецца, дык толькі і крычыць: «На двубой! На двубой!» Адкуль ён такое старадаўняе слова пераняў, ніхто не ведаў. Але ведалі затое ўсе, што Рэнцель у гэтым двубоі заўсёды бярэ верх. За гадоў 5 мясцовы пан усіх суседзяў ад сябе адвадзіў. Баяліся да яго і былыя сябры наведвацца. Ніхто ж сказаць не мог, што ліхому гаспадару ў галаву ўваб'ецца і чым гэта для госця скончыцца. Рэнцель тады сам пачаў зачэпку шукаць, каб толькі з кім завесціся ды пабіцца. Выходзіў ці выязджаў на дарогу і чакаў, пакуль які багаты экіпаж пакажацца, каб спачатку паспрачацца, а потым ужо да абразы і да бойкі перайсці. Аднаго разу казалі, высунуўся ён і надзвычай доўга чакаў. Ад таго і раз'юшыўся і пачаў да свайго фурмана Грышкі чапляцца. Той чалавек маўклівы быў, дабрадушны, нікога ў жыцці не пакрыўдзіў. А вось сам зносіў шматлікія абразы ад свайго пана, а калі і пабоі. І гэта, нягледзячы на магутны целасклад і фізічную моц. На гэты раз Грышка не маўчаў, адказваў на ўсе зачэпістыя пытанні пана. І гэтая незалежнасць фурмана выбіла Рэнцеля з раўнавагі. Болей ён пытанняў не задаваў, а лупянуў кулаком грушу праму лоб беднаму фурману. Нейкі экіпаж. Вядучы ты, Грышка. Але Грышка нічога не адказаў, не хацеў падтрымліваць гаворку дурнаватага гаспадара. Калі вярталіся да хаты, то задаволены Рэнцель на ўсё горла спяваў песню, што вельмі нагадвала лютаўскае спяванне ваўкоў-драпежніку. А ўжо Грышка не вытрымаў і даволі гучна прамовіў: «Чакай, яшчэ і твая чарга прыйдзе, даспяваешся». Дальше вырашыў пан Рэнцель ехаць на дарогу не днём, а над вячоркам, бо ад некага прачуў, што суседзі папярэджваюць падарожных абмінаць гэтыя мясціны днём. Настрой у пана быў неблагі у прачуванне таго, што ўвечары абавязкова некага паб'е. І таму ён загадаў: Грышка, запрагай, хутка выязджаем. На дарозе нікога не было. Чакалі гадзіну, трывалі другую. Нават зайца не ўбачылі, не тое, што чалавека. Рэнцель пакуль што не чапаў Грышку, але той ведаў, што хутка пачнецца. Так і здарылася. Памешчык зусім спахмурнеў, відаць, шукаў зачэпку і нарэшце знайшоў. Грышка, чым ты гэта смярдзіш? Нічым. Не, смярдзіш. Может, таму, што я цыбулі наеўся? Мне да гэтага справы няма. Мне брае іншае. Чаму ты спрачаешся? Ты што ж гэта, гад? Перастань! Грышка пастаяў крыху і паехаў да маёнтка. Па дарозе завярнуў да начлежніку, якія цесным колам ляжалі вакол вогнішча. Яны пыталіся, хто гэта сёння ў балоце галосіць і ўвесь час не выходзіць. А гэта, людцы добрыя, ходцы такія лазяць. Толькі раніцай вылез з балаціны Рэнцель на гладкую дарогу. І хоць ён стараўся зрабіць гэта незаўважна, хоць быў пакусаны і мурзаты да непазнавальнасці, сяляне здагадаліся, хто гэта такі. Тады і пачалі гаварыць, як толькі пачуюць ноччу шум у балоце. Рэнцель Ходцы робіць. Пасля таго выпадку Рэнцель нікога з людзей і пальцам не крануў. Так яго Грышка адвучыў. І фурмана з працы не выгнаў. Але затое ягоны маёнтак стаў Ходцамі звацца.